Каля 2 гектараў уздоўж ракі Лясная прыбралі супрацоўнікі абласнога камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. У выніку сабрана парадку 10 метраў кубічных смецця, пластыкавыя бутэлькі, поліэтыленавыя пакуначкі, аднаразовы посуд. У асноўным усе віды адходаў, якія не раскладаюцца на працягу доўгага часу. І гэта тэрыторыя заказніка, аб чым відавочна некаторыя дакладна забываюць. В Брестском районе граничит с городом Брестом и подвергается особой антропогенной нагрузке. И, соответственно, есть участки территории заказника, которые наиболее массово посещаются людьми, наиболее уязвимые, такие засоренные. То есть, мы эти места знаем, болевые точки. В принципе, ежегодно мы на этой территории силового комитета пытаемся навести порядок. Але колькі б не прыбіралі, заўсёды знаходзіцца добрасумленна ў двукосці грамадзяне, якія пасля сябе могуць пакінуць толькі гару смецця. К сожалению, существенным образом ситуация с годами не меняется, и каждую весну или осенью тоже проводим такие мероприятия. Мы выявляем места несанкционированного размещения отходов. К сожалению, культура людей у нас еще не у всех на высоком уровне. Як кажуць, хочаш змяніць свет, пачні з сябе. І гэта якраз той самы выпадак. Калі кожны перастане пакідаць пасля сябе смецце, толькі тады стане чыста і прыгожа ў навакольным асяроддзі. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брест».